Прывітанне ўсім, з вами Ганна Соус у Празе, і сёння госць каналу Свабода Прэміум, галоўны дырыжор аркестру Мюнхенскага універсітэту Віталь Алексяёнак. Добры дзень, Віталь. Добрый день, Ганна. Днямі ў Нямецчыне выйшла ваша кніга, якую з нямецкай мовы можна перакласці як «Белыя дні Менску». Пакажыце, калі ласка, яе, ведаю, што зараз вы трымаеце яе. Яна прысвечана беларускай мірнай рэвалюцыі, гэта кніга як удзельніка, так і назіральніка. Раскажыце, як з'явілася гэта ідэя напісаць кнігу, як яна рэалізавалася? Ну, па-першае, калісьці там у маі, у чэрвені 2020 года я яшчэ займаўся музыкай, наколькі это было мажліва там у пандэміі, але мне гэтыя ўсе падзеі з Беларусі вельмі так стурбавалі, і я пачаў гэтым усім цікавіцца, і так атрымалася, што я стаў адным з актывістаў у Нямецчыне, я арганізоўваў некалькі дэманстрацый, вось, у большасці ў Берліне, і так атрымалася, што я стаў такім адным з актывістаў Нямецчыны, там, па-першае, Берліна, вось, і мы мелі шмат кантактаў там з палітыкамі, з прэсай, з грамадствам. Я памятаю, у жывым эфіры мы нават давалі спасылкі на гэтыя акцыі, там прыходзілі вядомыя палітыкі, выступалі, ну, вельмі былі такія. Так, з Бундестагу былі палітыкі з Еўрапарламенту, то бок, ну, вельмі такі быў высокі ўзровень, і мы самі так не спадзяваліся. Мы не спадзяваліся, што столькі беларусаў жыве ў Нямецчыне, бо я амаль нікога не ведаў да таго часу, а потым нават так раптам мы ўсе так аб'ядналіся. Ну, гэта потым мы ўсе бачылі ў Беларусі таксама. Вось. І, ну, так, я стаў адным з актывістаў, і калісьці я зразумеў, што ну, ўсё ўжо, больш я зараз не змагу зрабіць тут у Нямецчыне нейкі ёсць такі крок, які я ўжо не магу перайсці, потому што я не ў Беларусі. Я вырашыў тады паляцець Беларусь, это было там пачатак жніўня, 4 жніўня это было. Вось. І з таго часу я быў у Мінску, вось, там 1,5 месяца дзесьці. І, ну, усе гэтыя падзеі я бачыў сам, я быў там амаль не затрыманы аднойчы, там 10 жніўня, пра гэта таксама пісаў потым кніжкі. Ну, ввогуле, коротка, вельмі шмат падзеяў я перажыў, вельмі шмат падзеяў атрымалася ў Беларусі, і калісьці, дзесьці там пачатку восені, я атрымаў запрошанне ад аднаго выдавецтва, вельмі вядомага выдавецтва ў Нямецчыне, С. Фішер у Франкфурце, адно з буйнейшых такіх выдавецтваў, і яны мне запыталі, ці можна, ці згадзіўся бы я проста напісаць кніжку пра гэта, і адразу, шчыра кажучы, я не зразумеў, што ад мяне хочуць, таму што, ну, я музыка, ў першую чаргу, не пісьменнік, не аўтар, і гэты мэйл патрапіў у спам, і я толькі прачытаў там на нейкі там другі, трэці дзень, і потым не зразумеў, толькі што не выдаліў, і потым перачытаў яшчэ раз, думаю, штосьці гэта такое было, і, ну, проста гэта было вельмі далёка ад мяне, я яшчэ быў там у Менску, і ўсе гэтыя падзеі, вось, але потым мы з імі там скантактаваліся, і я іх спытаў, чаму вы хацеце, каб я напісаў кнігу, адкуль вы ведаеце, я, можа, не ўмею пісаць, ну, вось, і яны, але я ўжо на той момант сапраўды напісаў там некалькі артыкулаў, я даваў шмат інтэрв'ю у Нямецчыне, ну, так, все на нямецкай мове збольшага, і яны ўжо ведалі, і таму яны сказалі, што мы ведаем, што вы можаце, вось, і мы хацім, каб, мы жадаем, каб пра Беларусь дазналіся, вось, і каб гэтая ўся сітуацыя была па-за межамі Беларусі, у нямецкім рэгіёне, нямецкамоўным, больш вядомая. І таму я згадзіўся... Такая вялікая цікавасць нямецкага выдавецтва, нямецкага грамадства да падзеяў Беларусі, што это не ваш быў крок насустрач ім, а наадварот. Так. Я, ну, шчыра кажучы, я не думаю пра тое, што я буду пісаць кнігу, таму што это не мая прафесія. Вось. Але так атрымалася, што яны мяне запрасілі, і я так доўга думаў, і потым, ну, зразумеў, што я паспрабую, і мне атрымалася. Так што... Ну, я кнігу не чытала, я толькі пабачыла некалькі дзён абвестку у Фейсбуку. На каго яна разлічана? На людзей, якія чытаюць па-нямецку, на замежніка, ці можа, ўсё ж і на беларускую аўдыторыю яна будзе цікавая па-беларуску, ну, людзям, якія могуць чытаць па-нямецку, ці, магчыма, выйдзе яе версія па-расейску ці па-беларуску. Ну, у першую чаргу я так спадзяюся, яна будзе цікава нямецкаму чытачу, нямецкамоўну, ці ввогуле проста не беларускаму чытачу, хто не ведае, не разумее наш кантэкст, хто
пра Беларусь даведаўся толькі ў жніўні пасля ўсяго таго гвалту, і хто толькі ведаў, што там адбыўся нейкі гвалт і нейкія там праблемы з выбарамі, ну то бок вельмі так павярхова, да? І я там шмат чаго апісаў, што нам і так зразумела пра ўсю прэзідэнцкую кампанію, пра тое, што адбывалася пандэмію, пра вось гэтую вельмі такую відную бачную мяжу паміж грамадствам беларускім і паміж нашым рэжымам, якія ўсё больш шлі рознымі шляхамі. І я ўсе гэтай падзеі там падзеі вельмі падрабязна апісаў. Вось, і таму мне здаецца, што больш немцам гэта можа быць цікава, таму што беларусы гэта ўжо ўсё ведаюць. Але з іншага боку, я таксама апісваў сваю гісторыю, сваю прыватную гісторыю, як я вырас у Беларусі, што я думаю, як я там адразу ці не адразу пачаў штосьці разумець у нашай краіне, ці добра тое ўсё. Ну, там, пра нейкія падзеі 2010 года я пісаў, таму што я тады быў на плошчы таксама. Вось. І я ж потым з'ехаў з краіны. Чаму я з'ехаў? То бок мая гісторыя там таксама ёсць. Вось. І таму, гэта не ведаюць ні беларусы, гэта ніхто не ведае, таму гэты бок можа быць цікавы таксама іншым чытачам, не толькі там нямецкамоўным. Але у маёй кніжкі ёсць таксама гісторыі іншых людзей, тых, у першую чаргу, хто гэты весь гвалт перажыў, на жаль, у сярэдзіне жніўня. Я размаўляў з гэтымі людзьмі, я шмат збіраў матэрыялаў, вось, і я там сам нейкія матэрыялы ўжо збіраў у канцы жніўня для сябе, а потым прыйшло запрашэнне напісаць кнігу, вось, і там шмат такіх гісторый, і это такое сведчанне. Эта кніжка, это сведчанне таго, што адбылося, і мне здаецца, што немцам будзе цікава ўсё, я спадзяюся, таму што яны амаль нічога не ведалі, вось, а беларусам, можа быць, цікава пра гэта яшчэ раз даведацца, таму што шмат чаго мы забываем, таму што столькі ўсяго адбываецца кожны дзень, што калі я пісаў кніжку, мне было вельмі так важна таксама яшчэ раз гэта ўсё перажыць, таму што я сам ужо пачаў забываць нешта. Пісьменнік Саша Філіпенка не так даўно быў госцем «Свабоды», і ён прагназаваў, што пра мірны беларускі супраціў з'явіцца вельмі шмат кнігаў, і ён заклікаў людзей пісаць дзённікі, фіксаваць тое, што адбываецца кожны дзень, бо гэта сапраўды перадае адчуванне часу, эпохі, можа стаць асновай для будучых кнігаў. Наколькі дзённікавы фармат прысутнічае ў гэтай кнізе? Ёсць. Я згоден са спадаром Сашам, што дзённікі весці трэба, і я сам вёў раней дзённік, але калі я прыехаў у жніўні ў Беларусь, я перастаў яго весці, таму што падзеі былі занадта інтэнсіўныя, занадта ўсяго шмат чаго там адбывалася, і было не да дзённіка, шчыра кажучы. І я нават не мог там асэнсаваць нешта, нават зафіксаваць не мог усё, таму што там не было зразумела адразу ўсё, што адбываецца. Але дзесьці там у канцы жніўня я пачаў зноў для сябе таксама весці свой дзённік, і я пачаў запісваць не тое, што я перажываю сёння там і там учора, але таксама тыя падзеі, якія адбыліся там з пачатку жніўня, таму што я толькі пачаў іх асэнсоўваць. І з таго часу я там збольшага вяду дзённік, і гэта мне вельмі дапамагала таксама для маёй кніжкі, каб яшчэ раз усё гэта адчуць так, як я адчуваў, як мы усе, можа, беларусы адчувалі гэта тады, каб яно было больш жывым. Я бачу, Віталь, што гэта цвёрдая вокладка, так, вельмі добра выдадзеная кніга. Так. І яна, напэўна, добра ілюстраваная, так? Ну, там не шмат ілюстрацый, там ёсць фатаграфіі, я, шчыра кажучы, ім даваў шмат фатаграфій з нашай рэвалюцыі і так далей, але, вы бачыце, як яны зрабілі вокладку, што тут я трошки больш, чым рэвалюцыя, да, это, странна трохі, але яны так жадалі, таму што для іх я стаю там у фокусе, і таму ёсць некалькі там фатаграфій, і таксама ёсць некалькі фатаграфій са мной, ёсць фатаграфіі з дэманстрацый, то бок гэта там таксама і аб'ектыўна, і суб'ектыўна мая асабістая гісторыя. Яны так вырашылі, таму там ёсць некалькі. А назва ваша ці рэдактары прапанавалі? Разам. Яны больш, канешне, усе такія рэчы звонку прапанавалі яны. Я больш пісаў уже сам тэкст, я уже ім казаў, пра што гэта будзе кніжка, пра што я думаю напісаць. Вось, і яны ўжо рабілі вокладку, яны думалі пра назву, яны мне некалькі там прапанавалі ідэю, і вось гэта была «Белыя дні Менску», і там знізу напісана «Наша мара пра свабодную Беларусь».
Вось. І яны спачатку, напрыклад, прапанавалі «Мая мара» пра свабодную Беларусь, але я ім адразу сказаў, што гэта ніяк мы не можам рабіць, это не мая мара, гэта наша мара, і гэта вельмі важна. Вось. Ну, то бок я застаўся, але я паспрабаваў трошкі так з мяне на нас фокус трошкі змяніць, наколькі было магчыма. Вось у гэтыя белыя дні Менску які дзень быў самы шчаслівы, а які дзень быў самы драматычны, нешчаслівы, трагічны? Ну, першы самы шчаслівы дзень можа быў 13 жніўня, мне здаецца. 12 я быў таксама на этой акцыі жаночай на Камароўкі, і то я ўсё бачыў, і тады пачаліся ж нашыя белыя дні, нашы белыя пратэсты, таму так і называецца адразу. Там нават, дарэчы, яшчэ ёсць такая алюзія, Беларусь раней называлась па-нямецку Weiß Russland, то бок такая белая Расія. І у іх ёсць, у немцаў адыгрывае гэта так, ну, такая ёсць такая асацыяцыя, што ага, белыя дні, Беларусь, вось яно так працуе, але это пра белыя пратэсты таксама, пра нашу салідарнасць. Вось. І адзін з такіх самых шчаслівых дзён быў, мне здаецца, 13 жніўня, калі я ў першы раз выйшаў з плакатам на праспект каля ГУМа, там у дварах 2 гадзіны маляваў сам плакат, і там стаялі нейкія жанчыны, якія слухалі такое радыё, прапагандысцкае, мне здавалася. Я думаю, ну все, это ж яшчэ быў такі толькі пачатак, яшчэ не было ніякіх такіх акцый, ну жаночыя пачаліся маршы там дзень да таго, але яшчэ такого нічога не было, яшчэ не было зразумела, толькі інтэрнэт включылі. І вось я выйшаў тады на праспект, і нікога яшчэ не было, я выйшаў адзін, вось падняў такі вельмі такі велізарны плакат і намаляваў. А жанчыны, дарэчы, сказалі мне потым, я гэта ў кніжкі таксама напісаў, што я думаў, што яны, ну, што мы пазней клічалі я бацькамі. Я думаю, што яны там могуць мяне там залажыць ці неяк так. А яны да мяне падайшлі і сказалі, мы ведаем усё, мы сказалі там хлапцам, калі паліцыя зараз сюды прыедзе, міліцыя, то мы табе адразу дадзім знак, все, тады бягі, уцякай, і я зразумеў, ого, это яны за нас ужо. Ну, то бок такая парадыгма змянілася ўжо тады. І я выйшаў з гэтым плакатам, і ўсё, і гэта быў дзень для мяне, калі ўсё пачалося. Я стаяў адзін, а праз 30 хвілін у нас уже вакол мяне была такая, ну, невялічкая дэманстрацыя. І там былі 6 жаночыя, не жаночыя, я сустракаў сваіх сяброў, вось, якіх я не бачу 10 гадоў, там, ну і так далей. Это такі быў дзень, калі я столькі салідарнасці атрымаў. Вось. І столькі таксама аддаў, да? І это быў такі энергапаток, і это просто, ну, я нават зараз, калі мяне спытаюць мой самы шчаслівы дзень у жыцці, я скажу 13 жніўня. Вось. А самы несчастны, ну, калі я быў у Беларусі, то гэта, здаецца, 15 жніўня, мне здаецца, калі пахавалі Трайкоўскага. Вось, я быў таксама там на Пушкінскай, і мы спрабавалі нават спяваць, там уже пачаліся нашы такія мастацкія музычныя акцыі ў Менску, і мы нават там з невялічкім хорам паехалі туды, думалі, будзем спяваць там някую паніхідку, але калі мы прыехалі, мы бачылі, што там былі тысячы людзей, і, ну, такая была атмасфера вельмі цяжкая. Ну і больш за ўсё, канешне, мне здаецца, і для тысячаў, сотняў тысяч іншых беларусаў 12-13 лістапада. Да, Роман Бондаренко. Я быў у Берліне тады, і нас было некалькі беларусаў у кватэры, і, ну, мы просто плакалі. Да, это было такое, што мы яшчэ і не дома, і мы нічога не можам зрабіць, і мы это ўсё бачылі, і это было настолькі цяжка. Ну, тое, што адчувалі ўсе беларусы, мне здаецца. Віталь, многія творчыя людзі выкарыстоўваюць розныя метафоры, каб характарызаваць беларускую мірную рэвалюцыю. Ганна Севярынец калісьці, вот, калі хадзіла ў тых мірных маршах, сказала, што вот яны жывуць законам мурашніку. Калі ўсе няма пэўнага лідара, але як бы все адчуваюць адзін аднаго. А ці можна беларускі супраціў гэтай мірнай маршы, тую салідарнасць неяк параўнаць з тым, што адбываецца ў аркестры, так? Это таксама, ну, такі складаны вельмі механізм, складаная сістэма, там ёсць галоўны чалавек, дырыжэр. У беларускіх пратэстаў, напэўна, дырыжэра такога не было, але тым не менш, што вот з таго, як функцыянуе аркестр, можна перавесці на тое, як функцыянаваў беларускі пратэст. Вельмі цікавае пытанне, таму што насамрэч было вельмі шмат музычных акцый, вельмі шмат мастацкіх акцый, і я калі туды прыехаў у жніўні, я не чакаў, што столькі шмат мастацтва будзе на вуліцах Менску, і неяк гэта вельмі так моцна адгукнулася сапраўды ў беларусаў. І да, можна зрабіць такое параўнанне.
Ну, мне здаецца, што мы занадта доўгі час як аркестр, як грамадства граем з адным і тым жа дырыжорам, і это ўжо немагчыма проста-напроста. І это па-першае, а па-другое, ёсць шмат музыкі, у якой не патрэбны дырыжор. Ёсць шмат камернай музыкі, дзе дырыжор толькі будзе мешаць, толькі будзе стрымліваць музыкаў. Вось. І мне здаецца, што ў нашым супраціве ёсць такая і тое, і другое. З аднаго боку, у нас мы зразумелі, што ёсць шмат іншых дырыжораў у нашым грамадстве. На жаль, яны зараз не вельмі могуць штосьці зрабіць, таму што ці за кратамі, ці не ў Беларусі, да? Але першае мы пазналі, што у нас мы даведаліся, што ёсць добрыя дырыжоры, і вы ведаеце, ёсць такая нават сярод дырыжораў канкурэнцыя, нават там у Беларусі, у Расіі я гэта ведаю, таму што я там жыў калісьці, не запрашаць лепшых дырыжораў за сябе, таму што аркестр тады зразумее, што ты як дырыжор не вельмі добрый. Вось. І такая дыктатура, яна існуе. Вось. Такая дыктатура поглядаў. І вось такое, мне здаецца, адбываецца і ў Беларусі. Нікому не даваць ніякага шансу. Але мы, як грамадства, як музыкі, зразумелі, што у нас ёсць столькі кампетэнтных людзей, столькі асобаў, якія могуць гэта зрабіць, ім проста не даюць гэты шанец. Вось, па-першае. А па-другое, мы як пратэст, як мурашнік, таксама зразумелі, што кожны з нас важны. І на маім плакаце, мой самы шчаслівы дзень, 13 жніўня, было напісана: мы не маем лідараў, зараз залежыць усё ад кожнага з нас. Вось. І я зараз таксама прытрымліваюся гэтай думкі, што нам не трэба шукаць, на каго нашу адпавядальнасць там перадаць, да? Кожны з нас можа штосьці рабіць, нават не абавязкова выходзіць на вуліцы, штосьці для сябе, просто там унутры нейкі супраціў далей развіваць. І это ўжо вельмі вялікі крок, і з такіх крокаў адбываецца наша новая Беларусь. Працягваючы вашу метафору пра дырыжора, які вельмі доўга кіраваў аркестрам, не аркестрам. Што адбываецца, калі удзельнікі аркестру музыкі не слухаюць дырыжэра, які надакучыў, які дыктатар, ці частка толькі людзей слухае яго, напрыклад, як это ўплывае на сам аркестр, як доўга ён можа функцыянаваць і граць у такім стане? Па-першае, гэта ўплывае вельмі на музыку, і музыка губляе якасць. Просто мы губляем якасць жыцця тады, як грамадства. І у аркестры пачынаюцца вельмі моцныя канфлікты, і тады пачынаецца раскол. Частка яшчэ хоча спяваць і граць з дырыжэрам, але іншая частка ўжо кажа: не, нам патрэбны іншы, ці нам не патрэбны ніякі, там парламенцкая рэспубліка, напрыклад, да? Вось. І пачынаюцца спрэчкі, і аркестр ужо не можа функцыянаваць, аркестр ужо не можа граць, не можа ісці ў адным накірунку. Вось. І калі, канешне, амаль увесь аркестр, там, я не ведаю, 97% ці там больш-менш кажа, што гэты дырыжор нам не патрэбны, і гэтая музыка нам не патрэбна, таму што это ўжо не музыка, а, прабачце, там какафонія нейкая, то, канешне, трэба мяняць гэтага дырыжора. І калі ён мае яшчэ ўладу заставацца і казаць там, напрыклад, усяму аркестру, гэта сотні чалавек, да, што ён самы галоўны, а яны ўсе там нічога не варта, там ніякай кошту не маюць як асобы, то, канешне, это такая нездаровая атмасфера, і это трэба зменьваць як мага хутчэй. Вы ўжо згадалі пра актыўны ўдзел у акцыях беларускай дыяспары ў Нямецчыне. Мы назіраем гэта па ўсім свеце, і дзякуючы актыўнасці дыяспары, і у тым ліку дзякуючы актыўнасці дыяспары, чэмпіянат свету па хакею ў Менску быў адменены. Шмат вельмі чаго адбываецца менавіта дзякуючы ціску беларусаў у краінах, дзе яны жывуць. Як вы мяркуеце, які цяпер можа быць рэальны ўнёсак дыяспары? Акрамя таго, што выйсці са сцягамі на вулічную акцыю, каб паказаць падтрымку, па якіх кірунках гэты ціск можа развівацца? Шмат такіх самых кірункаў, якія мы пачалі ўжо ў лета. Мы, вся дыяспара па ўсяму свеце, не толькі там у Берліне ці ў Нямецчыне. Вось. Мы можам размаўляць з прэсай, мы можам размаўляць з палітыкай, мы можам размаўляць з нямецкім і ўвогуле проста з сусветным грамадствам. Наша роля таксама вельмі важная, каб пра нас размаўлялі, каб пра нас не забывалі. Я зараз таксама даю шмат інтэрв'ю нямецкамоўных, там, з кніжкай звязаных і так далей. І я амаль заўсёды кажу: думайце пра Беларусь, не забывайце пра яе. І калі грамадства не забывае пра Беларусь, калі прэса пра яе не забывае, то і палітыкі становяцца больш актыўнымі, нейкія працэсы адбываюцца. Вось. То бок гэта вельмі важна. І другое, што мне здаецца вельмі важным, летом я адчуваў, што мы, дыяспара, мы беларусы, мы больш такія
ну, знаходзімся так як нумар 2 пасля беларусаў у Беларусі, тому што мы спрабавалі зрабіць нешта такое самае, як у Беларусі, но толькі такім маленькім філіалам. І я калі это для мяне вельмі было так адчувала вельмі зразумела, калі я прыехаў з Беларусі у Берлін там у верасні і пабываў там на акцыі. Я толькі пабываў на нашым 100-тысячным мітынгу у Мінску і потым прыехаў у Берлін, там было 200 чалавек. Да? Это вельмі важна, што яны там былі, але гэта былі толькі 200. То бок нашыя метады дыяспоры, яны не могуць быць такімі самымі. Мы можам тут рабіць дэманстрацыі, гэта вельмі важна. Але у летам мы, можа, былі такім філіялам Беларусі, а зараз, калі беларусы ў Беларусі не могуць выйсці на вуліцы, можа, нават мы у дыяспоры можам зрабіць зараз больш, таму што у Беларусі выходзіць зараз вельмі небяспечна, да, а мы тут выходзіць можам, і мы тут можам далей прыцягваць да, ну, просто цікавасць, інтарэс усіх да Беларусі і просто старацца змагацца далей, таму што у нас ёсць гэты шанец, і нам просто мы не маем права яго зараз не выкарыстоўваць. І ваша кніга это якраз сведчанне гэтага інтарэсу, цікавасці да Беларусі. Я ведаю, што не толькі гэтая кніга за гэты час выйшла пра Беларусь. Раскажыце, калі ласка, якія яшчэ кнігі ў Нямецчыне выйшлі, прысвечаныя падзеям у Беларусі? Так, у Нямецчыны ўжо, акрамя маёй кніжкі, выйшлі яшчэ две. Ну, тое, што я ведаю. Па-першае, гэта кніжка, якая называецца «Беларусь. Жаночы твар рэвалюцыі». Вось, у этой кніжкі шмат аўтарак, гэта толькі жанчыны-аўтаркі, і это пра жаночую старонку нашай рэвалюцыі, якая вельмі моцная і вельмі важная, да? І яна выйшла яшчэ ў лістападзе, мне здаецца, то бок это была вельмі такая хуткая кніга, і тут шмат вельмі цікавай інфармацыі і хроніка. Аўтаркі беларускі? Амаль усе беларускія, але ёсць таксама немкі, ёсць асобы, якія займаюцца Беларусі, якія ведаюць кантэкст, то бок і тыя, і другія. Вось. І яшчэ адна вельмі цікавая кніжка, это такая больш навуковая праца. Ёсць такі журнал «Ост-Еўропа», называецца «Усходняя Еўропа», у Берліне выдаецца, і яны зрабілі цэлы асобнік, прысвечаны Беларусі, ну тут сколько, 3-400 сторонок, да? Вось. І тут такія навуковыя больш эсэ, яны такія ўжо больш падрабязныя, больш дэтальныя, і тут яны называецца «Гвалт замест улады». Вось. Таму што па-нямецкі і ўлады, і гвалт, яны маюць такі вельмі, там ёсць адно слова, якое і тое, і другое можа азначаць, вось, амаль што, і яны тут трошкі зрабілі такую гульню слову, вось, і што ў нас зараз гвалт замест улады адбываецца, і толькі таксама асэнсаванне, то бок у Нямецчыне ўжо ёсць 3 кніжкі на нямецкай мове пра Беларусь, і зараз жа выйдзе яшчэ таксама кніжка Олі Шпарагі, вось, і мая, мне здаецца, это першая, якую напісала толькі адна асоба, вось, але Вольга таксама зараз уже, я спадзяюся, хутка выдасць сваю, і будзе ўжо некалькі такіх кнігам. Ну, то бок, сітуацыя пра Беларусь, яна далей тут неяк развіваецца, і пра Беларусь тут забываць нельга, і мы не даем этого шансу пра Беларусь забыць. Ну, калі казаць пра фармат цяперашняга пратэсту, я хацела працытаваць выкладчыцу Наталлю Дуліну, якую восень затрымлівалі, яна адсидзела суткі за сваю грамадзянскую пазіцыю. Я працытую яе допіс у Фейсбуку пра апошнія дні сакавіка. Гэты фармат ужо не працуе, напэўна, наступны яркі шматтысячны выхад, такі як раней, адбудзецца ўжо пасля нашай перамогі. Цяпер патрэбны іншыя спосабы, і яны ёсць. Але гэта ізноў павінны быць усе. І Наталля Дуліна задае пытанне, чаму нас так шмат і чаму так мала? Што б вы ёй адказалі? Можа, сапраўды, у адну раку не зойдзеш двойчы, і цяперашні супраціў нельга разглядаць з пазіцыі жніўня, а з нейкіх іншых абсалютна пазіцый трэба на іх глядзець. І шмат нас ці мала нас насамрэч? Ну, па-першае, мы ведаем, што нас шмат. Мы ведаем это просто, напрыклад, дзякуючы голасу, да, мы ведаем, што нас сотні тысячаў, да, хто хочуць нейкіх пераменаў, вось, нават можа мільёны, таму што не ўсе карыстаюцца там этой платформай і так далей. Вось. І мы ведаем, што нас вельмі шмат. Мы не выходзім на вуліцы, ці беларусы ў Беларусі не выходзяць на вуліцы, тут же это лягчэй, таму я не маю права штосьці казаць пра гэта. Вось. Але мне здаецца, што вуліцы гэта не адзінае, што мы можам зрабіць. І наша такая вялікая адрозненне вялікае ад улады, ад рэжыму, а ўлада я ўжо не магу я называць, вось, это тое, што рэжым карыстаецца, амаль толькі гвалтам. У рэжыма ёсць толькі адна такая кнопка, гвалт on-off,
і ўсё, да? Але мы вельмі крэатыўныя. Жнівень паказаў, якія мы крэатыўныя. Жнівень паказаў, якія мы міралюбівыя, да? І гэта не проста там нейкае клішэ, нейкі менталітэт і так далей. Это сапраўды тое, чаго мы хацім. І мне здаецца, што крэатыў, ён таксама дапамагае знайсці нейкія новыя шляхі. І нам трэба шукаць гэтыя новыя шляхі, калі зараз так небяспечна выходзіць на вуліцу, не трэба, можа, усім зараз выходзіць на вуліцу, таму што не ўсе могуць, да? І за кратамі колькі людзей, колькі з'ехалі і так далей, але ёсць шмат іншых шляхоў, нам трэба заставацца, быць крэатыўнымі, шукаць гэтыя шляхі. І таму мне здаецца, што ў ваду двойчы адну і тую самую ваду нельга зайсці, вось, але і мне здаецца, гэта такое, можа, не вельмі карэктна параўноўваць сакавік з жніўнем, таму што сакавік гэта сакавік. І можа мы там можам параўнаваць сакавік яшчэ з той вясной 2020, калі ўсё-такі пачыналася, таму што зараз этой новай вясной у нас таксама ёсць нейкае такое адраджэнне. Да, але ўмовы абсалютна іншыя. Таму нам не трэба шукаць у мінулым нейкія адказы. Гэтыя адказы трэба шукаць зараз у тым, што адбываецца зараз, сёння, заўтра, учора. Маглі б вы сказаць, якая самая галоўная думка, якая самая галоўная ідэя, якую вы хацелі данесці да чытача ў сваёй кнізе? Так, коротка кажучы, беларусы неймаверныя, але насамрэч ёсць некалькі думак. Першае, я зрабіў сведчанне ўсяго того, што адбылося, і таксама гісторыі гвалту. І гэтыя гісторыі займаюць шмат старонак, і то бок перагарнуць гэтую старонку, як казалі некія асобы, не атрымаецца. Занадта шмат старонак уже такіх, перагарнуць іх проста так не атрымаецца. А па-другое, вельмі шмат я пісаў пра салідарнасць і пра мае таксама пачуцці, што я, шчыра кажучы, не чакаў, што беларусы такія неймаверныя. Я не чакаў, што мы такія класныя. Я з'ехаў калісьці з Беларусі, таму што я не верыў, што мы такія. Але зараз я прыехаў, і я зразумеў, як я магу жыць зараз у Нямеччыне ці дзесьці яшчэ, калі беларусы такія людзі, якіх я нідзе не сустракаў, ніколі. І нам нельга гэта забываць, нам нельга забываць нашу каштоўнасць. І беларусы, можа, яшчэ не так добра ведаюць у Беларусі, што за каштоўнасць яны маюць. Але мы тут это зразумелі яшчэ больш. І я паспрабаваў немцам, нямецкамоўным чытачам так растлумачыць, што адбывалася ў беларусаў у нашых сэрцах, у нашых думках, і што мы ўжо больш не будзем такімі, якімі мы былі раней, і нас уже гэта змяніла назаўсёды, і як казала там таксама Святлана Алексеевич, мне гэта перавярнула нас абсалютна, і мы ўжо не будзем такімі, якімі былі раней. Дзякуй вялікі. Гэта быў галоўны дырыжор аркестру Мюнхенскага універсітэту Віталь Алексяёнак, які ўпершыню напісаў кнігу на замову нямецкага выдавецтва «Белыя дні Менску». Віншую вас з кнігай і чакаем на радзіме з канцэртам. Дзякуй, Ганна. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны. Жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.